Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і е-прамовы, як звычайна. Нас можна і слухаць і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Да гэтага часу так і застаюцца незразумелымі беларуска-расійскія адносіны ў дачыненні да энерганосьбітаў. Ці будзем мы надалей набываць нафту ў Расіі, па якім кошце, у якіх аб'ёмах, як будуць змяняцца цэну на газ і ўвогуле, што там з той паглыбленай інтэграцыяй. На ўсе гэтыя пытанні мы сёння і паспрабуем знайсці адказ разам з маім госцем, а гэта палітолог, дацэнт Маскоўскага дзяржаўнага інстытута міжнародных адносінаў Кірыл Коктыш. Добрый дзень, Кірыл. Добрый дзень. Кірыл, а можна я вот для пачатку дакладнюся ўсё ж такі для сябе, каб зразумець. Вот з аднаго боку вы беларус і чалавек, які любіць Беларусь. З другого боку, вы выкладчык Маскоўскага інстытута. Даючы такія паліталагічныя ацэнкі адносінам паміж краінамі Расіі і Беларусі, вы ўсё ж такі да якога боку схіляецеся? Да таго, дзе нарадзіліся, ці да таго, інтарэсы якога больш так прасоўваеце ў сваіх паліталагічных ацэнках? Як звычайна мы кажам, што палітолагі звычайна не галасуюць на выбарах. Бо ўсё ж такі... Бо яны ведаюць праўду, да? Ну, не то, што ведаюць праўду, но, як скажем, у добрым сэнсе, калі ты на стадыёне, ты там хварэеш за ўласную каманду, да? Але доктар не заўжды мае права нейкае хварэць. Яму трэба разбірацца, каб разумець, што адбываецца, хто за што змагаецца. Пры гэтым ўсё ж такі, калі мы будзем браць публічны дыскурс, ён даволі часта палітызуецца з намеру, а нават не заўжды чыстых нейкіх помыслаў, але для таго, каб дасягнуць нейкіх мэтаў і вполне матэрыяльных мэтаў. Гэта таксама зразумела, гэта таксама частка палітыкі, а ў гэтым не прынята казаць услуг, бо інакш ніякай палітыкі не застанецца. Але ўсё ж такі... Любая палітыка — гэта грошы. Але ўсё ж такі, канешне, бо як я кажу студэнтам, што галоўны закон палітыкі — гэта закон о бюджэце, а палітыка — гэта дзейнасць по, скажем, изъятию грамадства часткі заробленага рэсурсу і размеркавання гэтага изъятага на агульнанародныя нужды. І якраз-таки ў гэтым сэнс палітыкі, бо калі мы будзем вырашаць, што народная, агульнанародная зацікаўленасць, гэта будаваць там дарогі, шпіталі, школы, гэта будзе якраз агульнанародным інтарэсам. Але калі мы будзем вырашаць, што агульнанародным, і мы пагадзімся, будзе будаваць яхты алігархам, то гэта таксама будзе агульнанародным інтарэсам. Гэта мэта кансэнсуса. Хаця розніца, конечно, відавочна ў адным і ў другім выпадку. Кірыл, давайте да самага надзённага, да нафтавага пытання. І вось учора стала вядома, што у Беларусь ужо ідзе першы эшелон нафты з Нарвегіі. Сёння Александр Лукашенко заявіў, што трэба па выніку прыйсці да таго, што каб у Расіі набываць толькі 30, максімум 40% ад усёй неабходнай Беларусі нафты. Адпаведна, астатнія там 30%, да прыкладу, дзесьці там праз Прыбалтыку, дзесьці 30% з Казахстана, да прыкладу, праз Украіну і гэтак далей. Што гэта? Раней мы ішлі перамовы, мы там гаварылі, што мы ж толькі ў Расіі іншых, хацелось бы іншыя мець нейкія крыніцы і пастаўкі, але Расія самая адкуль можна дабываць. І зараз размова ідзе той же самы Ігор Тышкевіч, я толькі што яго пачытаў, які кажа, такія словы Лукашэнкі пра 30-40% сведчаць за тое, што афіцыйны Мінск, як кажуць, закусіл у дзела в этом конфликте. И уже без разбору ідзе на некое, может быть, накручивание далей гэтай конфликтной ситуации. Як бы вы оценивали? Я б ацэньваў так. Гандаль ідзе, калі я дакладна разумею, аб $10 там за барэль, калі там як гэтай падлікі. Гэтыя $10 б'юцца па году амаль у суму $1 мільярд. І якраз гандаль аб тым, ці будзе, скажем так, гэтыя прэміі $10 уключацца ў кошт, ці не будзе. І, канешне, Александр Григорович гандлюецца даволі жорстка за гэты рэсурс, гэта зразумела, але ён мае страхоўку.
бо мы разумеем, што год 70годдзя 75годдзя вялікай победы Беларусь і Расія не могуць пасварыцца. Гэта даволі сімвалічная дата, гэта даволі сімвалічная перамога. Таму Але пагадзіцеся, пасварыцца ў гэты год таксама выглядала б сімвалічна. Да не, я б сказал так, што дамоўленасць без гэтых $10 уже існуе. Размова ідзе аб $10, і калі ёсць некая страхоўка, якая нікуды не дзенецца, і зразумела, што гэтая страхоўка ёсць. І ну ўсё ж таки, конечно, за морам можа нефть каштуе танней, але колькі будзе каштаваць перавоз, за морам цялушка пялушка. Ну прагучалі словы пра тое, што мы гатовыя набываць нафту па сусветных коштах. Так, а навошта, калі магчыма набыць расійскую нафту танней? Вось я гэтай рынкавай логікі не надта разумею, калі чэсна. Ну тут увязываецца палітыка, пра якую вы пачыналі гаварыць. Не, увязываецца палітыка. Ну давайте скажем, калі браць сусветную палітыку, да, то мы разумеем, што зараз там Злучаныя Штаты са сваёй нафтой, са сваімі вуглевадародамі іграюць у даволі прадказальную гульню, гэта называецца гульня Рокфеллера, калі ты даволі дэфіцытны рэсурс збываеш по даволі танных коштах. І мэта якраз гэтага дэмпінгу, ён распачаўся, дарэчы, пры Абаме, не пры Трампе, гэта якраз зрабіць невыгоднай вытворчасць нафты ў шэрагу краін і прыкупіць тамошнюю нафту сабе па танным коштам. Бо сапраўдны кошт, калі мы кажам, што той же сланцавы газ, сланцавая нафта заканчивается праз 5, максимум 6 гадоў, то зразумела, што кошты нафты тады будуць недзе каля $150 за тонну. Гэта будзе за барэль. І гэта будзе даволі, скажем так, рэзонны кошт, на якім нават будуць настойваць Злучаныя Штаты, бо трэба будзе вярнуць тыя грошы, што былі інвеставаны ў сланцавую нафту. На гэтым дэмпінгу, канешне ж, пэўнай цяжкасць атрымала Венесуэла, пэўнай цяжкасць атрымаў Іран, і, канешне, ціск на гэта будзе працягвацца. А у гэтай логіцы, то есть пакуль Беларусь разлічвае, што нафта павінна каштаваць танна, а гэта на год, на два, наврад ці на больш, бо мы там бачым, што ўсё гэта будзе карэліраваць даволі моцна з намаганнямі Злучаных Штатаў атрымаць кантроль над яшчэ якой-небудзь нафтой, там, над сірыйскай, над лівійскай, бо ўсё, што мы назіраем, ўсё гэта даволі істотна для тых же Злучаных Штатаў. Калі мы будзем зыходзіць з розліку, што танная нафта гэта назаўжды, то, канешне, можна і памыліцца, канешне, можна і прамахнуцца. Калі мы будзем выходзіць з розліку, што ўсё ж такі цэны будуць вельмі моцна плаваць ад года да года, і трэба замацоўвацца і дагаворыцца не столькі о коштах, сколькі аб рынках. Каб рынок нікуды не дзеўся, то гэта будзе больш стратэгічна мудра. І ўсё ж такі мне здаецца, што традыцыйна Мінск з Масквой даволі рэзка могуць размаўляць, але ўсё ж такі гэта не будзе мешаць потым пасябраваць, бо ўсё ж такі, як мы кажам, што душа баліць за агульную справу. Так што у адной сям'і пасварыцца можна і кулаком аб стол ударыць, а з другого боку ўсё роўна трэба неяк жыць і трэба неяк усе гэтыя праблемы рашаць, бо і інакш астатнія шляхі вырашэння будуць куды больш дарагія. Няма на гэта грошай. Так вось, пакуль мы назіраем тактыку, а не стратэгію. Стратэгічна Мінск разумее, што ўсё добра. І Масква заходзіць з таго, што ўсё добра. Але тактычна, конечно ж, магчыма і папугаць Маскву, папалохаць Маскву тым, што ўсё ж такі сюды пойдзе некая другая нафта, і нават што нафтаправод дружба можа быць. Плюс трэба разумець, што ў Расіі змяніўся ўрад, і тут яшчэ, скажем так, Мінску трэба знайсці, выпрацаваць нейкі дыялог з новым кіраўніком ураду, бо там ўсё ж такі расклад даволі радыкальна змяняецца. І мне здаецца, што калі б я прымаў рашэнне, то я б зараз ціск бы такі не працягваў, бо з новым прэм'ерам адчыніліся новыя магчымасці, аб якіх магчыма трэба і варта дамаўляцца.
і новыя рынкі. Давайте мы про гэта вот крыху пазней. Я просто хочу удакладніць, калі я казаў про тое, что да пытання вот нафты палітычныя таксама чыннікі маюць дачыненне, я перш за ўсё меў на ўвазе тое, что калі вот мы можем купіць толькі у аднаго пастаўшчыка тую ж самую нафту, то гэта інструмент нейкіх ціску ці маніпуляцый у той же самой сітуацыі з паглыбленнем інтэграцыі. Мы 25 гадоў бралі нафту толькі ў Расіі, не шукалі сабе іншых пастаўшчыкоў. Зараз вот як прыпёрла і няма ў каго ўзяць, вот мечымся. Так нафтавы рынок ён такі, бо ўсё ж такі, калі паглядзець па вытворцах, гэта Саудыты, Венесуэла, Саудыты разам з АПЕКам і Расія. Так што рынок-то вельмі абмежаваны. І калі мы будзем казаць пра нафту, гэта ўвогуле не рынок. Пол Гетці, калі будаваў гэты рынок, гэта была яго ідэя напрыканцы другой сусветнай вайны, калі яны разумелі, што трэба будзе нешта падкласці пад долар. І трэба будзе ўсё ж такі зрабіць больш моцную гарантію, чым золата, бо золата можа спрацуе, можа не спрацуе. Тады была зроблена тая ж самая, можна сказаць, спецаперацыя, геніальны план Пола Гетці, калі яны пераканалі саудаўскага караля намінаваць сваю нафту ў доларах. І гэта значыць, што ўсе астатнія таксама былі павінны набываць долары, каб набыць гэтую нафту. І Злучаныя Штаты атрымалі вельмі моцны эканамічны прыз, які цалкам выкарысталі пасля дэфолту 1971 году. Август 71 Ніксон яго аб'явіў, гэта дэфолт па золату. Дык вось усе разумелі, што рынок вельмі абмежаваны, і за гэта, дарэчы, канкуравалі Злучаныя Штаты і Брытанія. Черчилль таксама прыязджаў да саудаўскага караля, каб ён намінаваў у фунтах стерлінгах, а не ў далярах. Але Черчилль размаўлял зверху ўніз, саудаўскі кароль не пераносіў запаху цыгар, а Черчилль курыў цыгары. А Рузвельт таксама курыў, а ён выкурыў сваю цыгару ў ліфце. Ён падараваў саудаўскому каралю інвалідную крэсла-качалку, бо сказаў, што у вас хворыя ногі, я ведаю, гэта вельмі некамфортна, я таксама ўжо 20 гадоў на гэтай качалке, але дайце мне веры, гэта дапамагае жыць. І саудаўскі кароль вам быў удзячны, урэшце-рэшт Рузвельт якраз яго і выйграў. А Черчилль, калі прыслаў саудытам свой Роллс-Ройс у падарак, а саудаўскі кароль даў загад закатаць гэты Роллс-Ройс у бетон, сказал, гэта Роллс-Ройс Черчилля, ён нікуды не паедзе. Так вось, гэтага рынку ніколі не было. Гэта нейкая ілюзія, што гэты рынок. Рынок вельмі абмежаваны. А прапанова вельмі абмежаваная. І казаць аб тым, што вось, ты покупаеш альбо ў аднаго, альбо ў другого, альбо ў трэцяга. Ёсць нейкая лагістыка. Больш за тое, галоўны пакупнік гэта сусветнай нафты, гэта флот Злучаных Штатаў Амерыкі. Гэта цалкам рукатворны рынок, ён вельмі добра рэгулюецца. Калі назіраць на тыя кошты, уже 4-й раз падрад напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў кошты на нафту падаюць, потым зноў падымаюцца. Гэта ж толькі дзеці будуць казаць, што гэта вось рынкавыя адносіны, рынок патрэбен нешта вырашаць, нічога ён тут не вырашае, тут дамоўленасці вырашаюць. І гэта, па-перш за ўсё, канешне ж, палітыка, і з гэтага трэба заходзіць. Добра, я так-то разумею, што ўсё адно, будзем верыць вашым словам пра тое, што у гэтым накірунку паміж Беларусію і Расіяй прынцыпе ўсё как бы все ведаюць, што ўсё будзе добра, і будзем спадзявацца, што ўсё будзе добра, і нас з дапамогай нафты не прымусяць да паглыблення інтэграцыі, пра што мы вельмі непакоімся, але вот пра новы ўрад. Я б сказал, што паглыбленне само па сабе не праблема. Праблема, каб яно было ўзаемным. Бо ўзаемная залежнасць гэта добра, а аднабаковая залежнасць гэта небяспека. І вось гэтага трэба разумець, бо незалежнасць як адсутнасць адносінаў, яна была, калі існавалі аграрнай эканомікі. Але з таго моманту, як мы пачалі будаваць там заводы, фабрыкі, мануфактуры, ужо гэта ў міжнародных зносінах все змянілася. І незалежнасць гэта када я залежу ад цябе, але ты залежыш таксама ад мяне. І мы разам можам зарабіць. Альбо, калі нехта пачынае бунтаваць, мы разам страцім.
Вось гэта сённяшняя незалежнасць. Таму паглыбленне інтэграцыі гэта не праблема, але праблема, каб она была прапарцыйнай, узаемнай і прыносіла нейкі плён. Добра, у такім выпадку, як вы лічыце, Крэмль пагодзіцца на тое, што каб у пытанні паглыблення інтэграцыі паміж Беларусью і Расіяй было ўсё то, пра што вы зараз казалі, узаемнасць, раўнапраўе і ўсе астатнія такія чыннікі роўнасці. Як Мінск будзе гандлявацца? Бо прынцып роўнасці заложаны ў першапачатковыя пагадненні, яны існуюць. І гэта даволі такі выдавочная канструкцыя. Іншым чынам, правда, варта было б сказаць, што гэта саюз двух дзяржаў, а не саюзная дзяржава. Ну, юрыдычна яно было б больш карэктна. Бо ўсё ж такі будаваць одну дзяржаву пры, скажем так, маштабах Расіі, маштабах Беларусі, ну, гэта даволі спрэчна. Гэта была памылка 99-го года. Але саюз двух дзяржаў ніхто супраць не будзе нічого гэтага не мець, і мы зразу бачым, што тут ніякай пагрозы суверэнітэту ўвогуле няма. Але ёсць пэўныя выгоды, якія можа атрымаць Мінск, які можа атрымаць Масква. Так вось, з новым прэм'ерам адкрываюцца новыя даволі цікавыя рынкі. Бо ўсё ж такі, калі паглядзець на біяграфію Мішусціна, ён інжынер-сістэматэхнік першапачатковы, які прынёс там IT-тэхналогіі, які там некалькі разоў выцягваў там дзяржаўныя установы з крызіснага становішча і ператвараў такія даволі камфортныя сервісы, камфортныя для тых, хто там працуе, і для тых, дзеля каго ён працуе. Бо, скажем так, у той жа падатковай службе да прыходу Мішусціна праверкі былі, яны датычыліся, прыходзіліся на одну фірму з 10, а зараз на одну з 4000. Усё ж таки розніца ёсць, да? То есть бізнес не чапаюць, бізнес даюць работаць, а прыходзіць там, дзе відавочна, што там не есть нейкія тэма для размовы, ёсць там відавочна нейкія парушэнні. Дык вось адна з мэтаў, якая была дэкляравана Мішусцінам, гэта цыфравізацыя прамысловасці. Гэта тое, пра што даўно я казаў, што Беларусі трэба рабіць, гэта трэба ісці, трэба выкарыстоўваць свой патэнцыял парка высокіх тэхналогій. Дык зараз ёсць з кем размаўляць. Бо калі гэта ж аграменны рынок, расійскі рынок, і калі той жа парк высокіх тэхналогіяў атрымае заказы, і дзеля гэтага зараз трэба змагацца на ацыфроўку прамысловых працэсаў, гэта будзе значыць, што будзе зарублены грошы на ацыфроўку і беларускай прамысловасці. І IT-сектор будзе працаваць не толькі на той жа амерыканскі рынок, але і на еўразійскі рынок, а ўсё ж такі две нагі лепей, чым адна. І гэта якраз можа стаць яшчэ аднім моцным лакаматывам, бо калі паглядзець, як далёка прасунуўся Кітай з цыфравізацыяй прамысловасці, ну так прасунуўся. Гэта іншая дзяржава, якая кожны год нешта такое новае стварае, што да гэтага было проста уявіць было немагчыма. Вот мы кажам про тое, каб Беларусь таксама ўзяла ўдзел у гэтых працах, а тым не менш, што мы маем? Надта Расія не пускае беларусаў. Да тэндераў, да розных дапускае, да дзяржзакупак дапускае, да то мы бачым пастаянна гэты раскомнагляд нейкія там беларускім заводам мясным, малочным перашкаджае жыць і працаваць. Так. Але цифровой эканомікі гэта пакуль не датычылася, гэта па-першае. А па-другое, ну, давайте скажем так, што з мінулым урадам страціў даволі шмат палітычнай вагі той бізнесовы суб'ект, які якраз прэтэндаваў на беларускую малочную прамысловасць. Так што Беларусь атрымае пэўную палёгку. Бо зараз ужо ціск, каб танна прыкупіць яе там малочнае прадпрыемства, гэтага ціску зараз не будзе, ён будзе на парадак менш. І гэта таксама вельмі добрая навіна, з якой трэба неяк асэнсаваць і неяк канвертаваць у палітычную рэчаіснасць. Бо для Беларусі гэта добра. А па-другое, скажем, мінулы ўрад цыфравізацыя прамысловасці, ён увогуле прамысловасцю не займаўся. Бо растлумачыць, што такое прамысловая палітыка, калі ў табе толькі манетарныя інструменты кіравання, а што ты, любая прамысловая палітыка, гэта альбо пратэкцыянізм, альбо прэферэнцыі. І гэта, канешне ж, парушэнне канонаў манетарызма.
А добра ўводзіць манітарызм, калі у тебя все добра працуе, да, то есть, скажем, ты выставляешь на боксерский рынок, у тебе там Майкл Тайсон, а с того боку некий семиклассник. Кажу, ну, что обоих боксера, нехай победить сильнейший, нехай они змагаются по-честному. Вот, это, коли брать так, чистый монетаризм. А коли брать за мету вырастить этого семиклассника, сапраўдного спортсмена, які атрымае сваё месца на тым жа у сусветнай эканомікі, які гэта зробіць, гэта трэба стварыць нейкія спецыяльныя умовы, яго вырасціць, яго натрэніраваць паступова. І тады гэта будзе працаваць. Дарэчы, Злучаныя Штаты так і рабілі са сваёй прамысловасцю ўвесь пачатак 20 стагоддзя. І робяць, дарэчы, робяць зараз. Так што тут нічога страшэннага няма, тут просто трэба камбінаваць гэтыя інструменты. Трэба разумець, дзе трэба адчыняцца, а дзе трэба ствараць нейкія зачыненыя рэчы. Так вось, у меня такое ўражанне, што пры мішусціні нейкае разуменне, што прамысловая палітыка патрэбна, яно з'явіцца. Нават, ну, у дэкларацыях і нават ужо з'явілася, бо ад мінулага ўраду нават дэкларацыю я не чуў. І вось гэта вялікая магчымасць, з якой трэба размаўляць зараз, бо нават калі ўявіць, што большая часть заказаў, падрадаў будзе атрымліваць сколкаў, на там столькі будзе заказаў, што сколкаў ўсё не пераварыць. Там усё ж такі гэта граменны рынок, гэта даволі шмат захаваўшыся прамысловых функцыянуючых гігантаў, і гэта той рывок, які зараз, наколькі я разумею, Расія гатова фінансаваць. Так што на гэтым, канешне, Беларусі варта зарабіць і рэалізаваць той высокатэхналагічны патэнцыял, які яна стварыла, стварыўшы парк высокіх тэхналогій. Ну а бонусам, канешне, атрымаецца мадэрнізацыю уласнай прамысловасці. Бо калі ты робіш там і зарабляеш там грошы, то перанесці потым гэта ноу-хау на ўласную глебу, ну так гэта ўжо даволі лёгка. І зразумела, як гэта рабіць. Так што вот на гэтым зараз, мне здаецца, зараз трэба канцэнтравацца, бо ўсё ж такі, калі браць так, беларускія каштоўнасці, беларускае разуменне жыцця і сэнсу жыцця, то перш за ўсё трэба мець нейкую глебу пад нагамі. Трэба на гэтай глебе цвёрда стаяць, разумець, што як ты атрымаеш, разумець, што ты гаспадар, а ўсё астатняе потым дададзецца. Вернемся да вот наших цесных адносінаў з Расіяй, братэрства, саюзнай дзяржавы, там вот ЕАЭС таго же самага. Нібыта мы партнёры, мы самыя блізкія партнёры. А атрымліваецца так, захацелі зараз атрымаць набыць у Казахстане нафту. Россия не дала дозвола транспортировки нафты про свою территорию казахской. И мы сябра ЕАЭС и Казахстан так само. И вот у межах одного утварэння такія перашкоды. Ну такія ж праблемы маюць і усе расійскія нафтавыя кампаніі, бо атрымаць месца ў трубе у Транснафте, гэта ж асобная арганізацыя, так? Атрымаць у ёй месцы, пракачаць свой нафту, гэта даволі, скажем так, гэта нават не палітычная праблема, гэта праблема той чаргі, якая там ідзе, ці тых коштаў, якія Транснафта можа даць. Яна много чего можа рабіць, але гэта, калі браць мою камунікацыю з расійскімі нафтавікамі, ну так гэта проста жыццёвая праблема, што танней часта павезці для тых же расіян па чыгунцы, чым пракручваць праз трубу. Вот. Пры гэтым ўсё ж такі трэба разумець, што тут ёсць і нейкія, скажем, асабістыя рахункі. Каб пасля таго, як бы Беларусь сказала пра забруджаную нафту, і падняўся нейкі скандал, ну, зразумела, што Транснафта, канешне, будзе шукаць усе нагоды, каб сказаць не. А што, нам трэба было маўчаць? Не трэба было маўчаць. Мы просто разумеем, які расклад, да? Які расклад, ну, скажем так, калі чыноўнік сядзіць на сваім месцы, калі ён размяркоўвае пэўны рэсурс, і гэты рэсурс дэфіцытны, то калі у вас ёсць негатыўны опыт камунікацыі з ім, ну, як негатыўны опыт, там уголовныя справы заведзены, і яны дойдуць до канца, рэпутацыя пакручана, і калі з ім выстраиваць камунікацыю з нуля неяк уже не атрымаецца. І прадказальна, што гэта будзе цяжка. Але гэта ўсё ж таки казала не Расія, гэта казала Транснафта. І гэта ўжо некая расійская рэчаіснасць, бо ўсё ж таки далёка не ўсё. Ну, в Беларусі 7 рэгіёнаў,
в России 82. И понятно, что контроль над гэтымі 80 рэгіёнамі зусім не паранальны з беларускімі, куды больш слабы. Вот. І таксама і бізнес-суб'екты там маюць даволі істотную самастойнасць, бо ўсё ж таки там прэзідэнт можа іграць ролю арбітра, але не болей за тое. Мы калі уяўляем, што ёсць расійская моцная ўлада, мы неяк экстрапалюем у тым ліку і ўласную рэчаіснасць на суседнюю, а яна крыху адрозніваецца. Вернемся да пытання інтэграцыі. Я чытаў розныя расійскія СМІ, і на тых же самых, напрыклад, Грані.ру я прачытаў такое меркаванне эксперта, што пасля таго, як праваліліся спробы Крамля палітычным шляхам падпісаць усе гэтыя дарожныя карты, асабліва 31-ю дарожную карту, то зараз і асабліва пасля змены ураду расійскага будзе такая мэта эканамічна задушыць ці там прымусіць да інтэграцыі Беларусі. Да, мне здаецца, логіка будет крыху іншая. То есть не то, что там прымус нейкі будзе, але, скажем так, вось калі размаўляць там за расійскім экспертнай супольнасцю, то там ёсць две думкі. Першая. Альбо Расія, Беларусь гэта цалкам незалежная дзяржава, трэба рынкавыя адносіны спыніць все размовы пра партнерства, бо скажем, партнерство у тым, што можам іх дамовіцца аб коштах, але не болей за тое. Другі падыход. Калі мы саюзнікі, калі мы партнеры, то, конечно, трэба рабіць нейкія рэчы, нейкія саступкі, які рынок дапускаць не можа, але для сябра гэта можна зрабіць. Дык вось праблема ў тым, што зараз у Расіі не ведаюць, як інтэрпрэтаваць тыя ці іншыя заявы і у якую нішу ставіць Беларусь. Альбо ўсё ж таки, як мне сказал адзін нафтавік, так на эксперт, што няхай Беларусь бы вызначылася. Бо Расію задаволіць адно і другое, але не тое і іншае адначасова. Бо ўсё ж таки паляцем прагучала заяву, мы там памятаем пра тое, што, дарэчы, у Казахстане, да, што там другая сусветная вайна была не сваей для Беларусі. Праз 3 гадзіны прыпыніліся, калі не памыляюся, праз 3 гадзіны прыпыніліся перамовы пра ператаможцу. Ну гэта ж месседж. Даволі відавочны месседж. Бо калі партнёры, то тады будзе знаходзіцца для партнёру нейкае партнёрскае вырашэнне. Калі мы кажам, што ніякія не партнёры, но будуць простыя рынкавыя адносіны, але тады зачым размову пра нейкія скідкі, прэферэнцыі, пра ўсё астатняе. Бо трэба вырашыцца, але не тое і іншае адначасова. Я б сказаў, што ўсё ж такі ў адносінах Беларусі уласнымі намаганнямі, плюс там расійская ліберальная тусовка была праведзена спецаперацыя, калі у выніку там барацьбы за незалежнасць, там супраць інтэграцыйных карт і так далее, фактычна было пастаўлена пад сумненне сама незалежнасць Беларусі, сам суверэнітэт. Бо да таго, як гэта прагучала, гэта было чым-то непарушным для абсалютна большасці беларусаў. А тусьць даволі аўтарытэтныя СМІ, даволі аўтарытэтныя лідары пачынаюць казаць, што гэта знаходзіцца пад пытаннем. А людзі задумаліся. А калі са зменай урада атрымалася, што крычалі ваўкі, ваўкі, ваўкі не прыйшлі, тады і пра незалежнасць пачалі сумнявацца, і ўсё ж такі некая адзінадушша з нагоды незалежнасці там не атрымалася, бо тыя там дэманстрацыі, якія былі, яны дэманстравалі ніяк не моц. Ось нейкія эмоцыі, і даволі мелкі маштаб. А атрымалася, што гэта тое, што называецца ў паліттэхналогіях анталагічная дыверсія. Типа дыверсія адносін светапогляду. Калі карціна міра змянілася, і змянілася за кошт уласных гэтых высілкаў, што ўсё ж такое ввели себе ў эмацыйнае састаянне, што зараз там незалежнасць апынецца пад пытаннем, яна не апынулася, і зараз даволі шмат беларусаў задаецца пытаннем, а ці каштоўнасць гэта ці не.
лепей бы гэтым пытаннем не задавацца. І лепей, каб яно заставалася, як оно было у шэрагу непарушных. Вот. А так фактычна атрымалася, што неяк свой светапогляд расшаталі, эрозію пэўную правялі, а нейкіх вынікаў асаблівых у выніку гэтага не атрымалася. Цягнік расійскі ніколі не планаваў па гэтым шляху ісці. Ну, я з самого пачатку сказаў, што калі там простыя ліберальныя СМІ ідуць нейкія уцечкі пра тое, што там Путін жадае застацца ва ўлады, выкарыстоўваючы інструмент саюзнай дзяржавы, это сразу сказал, што гэтага не будзе ніколі. Уже толькі потому, што аб гэтым кажуць. Бо калі браць той жа путінскі стыль, то тое, што апынулася ў палітычнай прасторы, у якасці уцечкі не здарыцца ніколі. Калі нешта атрымлівалася, то гэта значыць, што гэта шум, усе будуць на яго звяртаць увагу, а рэальныя справы пойдуць па зусім іншаму руслу. Калі прыгадаць, што цягам 19-го года грамчэй за ўсіх пра пагрозу незалежнасці Беларусі казаў Владзімір Мацкевіч, што вы фактычна зараз абвінавацілі яго зараз у такім ненаўмысным падрыве суверэнітэта. Ненаўмысным, але калі інтэлігенты ўсё ж такі намагаюцца вот так вот рабіць і браць на сябе, у чым плохо, вось мы адносімся да, калі я выкладываю студентам, кажу, што есть там цывілізацыя, там працэдурная інтэграцыя, як, напрыклад, Злучаныя Штаты, пратэстанцкая цывілізацыя цалкам. Бо там ёсць разуменне законна, незаконна. Там справядлівасць, яна нейкая дадатковая. То есть закон можа быць справядлівы, але не абавязаны. Галоўнае, каб закон быў. А у нас цэннасная, каштоўнасная інтэграцыя, гэта значыць, што мы добра ведаем, як яно неправільна, але наўрад ці ведаем, як дакладна, як зрабіць, як спрацавала. Вот тут ёсць нейкі даволі добры анекдот пра прыняцце рашэнняў. Магчыма, вы его ведаеце, калі там прыходзіць той же еврей да равіна і кажа, што празднік Песах трэба забіць там гуся белага альбо чорнага. Ён нам кажа, не забі гэтага, так другі будзе сумаваць. Говорит, забі таго, гэты будзе сумаваць, ніколі не забывай так свята, што трэба адсвяткаваць. А абодвух так столькі мяса не патрэбна. Урэшце рэшта равін дасылае яго да папа і кажа, можа, бацюшка мне нешта параіць, бо я тут не ведаю. Бацюшка ўсё гэта выслухоўвае, потым ўсё гэта паўтараецца, потым кажа, так, рэш чорнага, так белы будзе сумаваць. Няхай. Бо гэта ўрэшце рэш, гэта тое прыняцце рашэнняў, якое будзе. Бо ўсё ж такі любое вырашэнне, любое палітычнае вырашэнне, калі мы кажам, што палітыка гэта дзейнасць па із'яцці, пераразмеркаванню рэсурсу, то любое рашэнне будзе рабіць кагосьці пакрыўджаным, а кагосьці яно будзе пакідваць у выйгрыш. І калі ты заходзіш з каштоўнасных пазіцый, што ты не можаш нідзе нічога забраць нават для таго, каб зрабіць нешта добрае, то ты апынваешся ў ступары насамрэч, бо вырашэнне не для цябе. Бо тыя вырашэнні, што такое палітычнае рашэнне? Мы пераразмеркавалі рэсурс. Мы сказалі, ты зараз будзе паполучаць крыху меней, але ты атрымаеш нейкія перспектывы, бо мы зараз пабудуем нейкую інфраструктуру, якой ты будзеш карыстацца і так далее. А ты будзеш атрымліваць болей, але ты за гэта павінен зрабіць гэта. То есть мы пераразмеркавалі, мы крыху змянілі статус, але мы кагосьці пакрыўдзілі. Мы кагосьці зрабілі выйгрыш, але кагосьці падпорцілі яго жизненнай перспектывы. А калі ты мысліш каштоўнасна, так гэта ўсё неправільна. Тады атрымліваецца, што лепей ніякіх вырашэнняў не прымаць. І гэта якраз агульная праблема. Я б не сказаў, што яна зводзіцца да адной персоны. Конечно, там все не наўмысна. Там все ад шыраты душы, ад пажадання таго, каб все было. Але гэта тая ж самая цэнна каштоўнасная інтэграцыя і каштоўнасны падыход, які ў палітыкі не працуе, дарэчы, ніколі. Пры ўсей маёй вялікай павагі да Владзіміра Мацкевіча, але гэта якраз той самы падыход, які спрацуе ў філасофіі, але ён не спрацуе ў палітыкі, гэта трэба разумець. Дзякуй вялікі. Дацэнт МУДзІМО Кірыл Коктыш прадказаў, што у гадавіну 75-ю перамогі над фашысцкай Нямецчынай
канчаткова пасварыцца Россия и Беларусь не могуць таким чынам до 9 траўня памірацца? Конечно. Дякую вялікі. Кирилл Коктыш, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарада і Е-прамовы.